вы бачите, что мы недарма не ставили кресло по зале, потому что мы будем танцевать. Може не так шмат, бо шмат людей, які хочуть нешта добрае сказаць, заспяваць і зайграць, але будем абавязкова. Мы станцуем два танцы з Палесся. Один з Радзіма Миколы Алексеевича, з вёскі Целепуны Мазырскага района, так яна называлася, танец «Каваль». Танец, з якога мы пачыналі нашыя заняткі, якое мы да гэтага часу включаем у кожную праграму. Танец рэканструяваны, таму мы таксама сабе дазволілі элемент рэканструкцыі. Будзе пятая частка, хто танцуе і хто гатовы далучыцца, у выглядзе, такога ручайка-карагодзіка. Таму стойце на месцы і чакайце, куды вас завядуць. Танец «Каваль». Сядайце ў вазу.